Вось тое, што мяне больш за ўсё здзіўляе ў Marvel, дык гэта тое, што яны могуць, калі захочуць. Калі вы сочыце за нашым каналам, то магчыма вы ведаеце маё досыць перадузятае стаўленне да сучасных кінакоміксаў. Я не глядзеў поўнасцю ніводнага фільма па людзям X і, шчыра кажучы, не хачу. Бо наколькі мне вядома, уся гэта франшыза славутая сваімі несастыкоўкамі, прабеламі і проста сюжэтнымі лажамі. Мая галава такого не вытрымае. Аднак так атрымалася, што я глядзеў усе сола-фільмы па Расамахе. І ўжо толькі ў іх можна заўважыць несастыкоўкі паміж сабой. І гэта вельмі раздражняе. Той факт, што новы фільм асабліва не звязаны з папярэднімі, мяне вельмі радуе, бо тое, што было ў мінулых, просто хочется забыть і ніколі не ўспамінаць. І вось нарэшце па Расамахе знялі тое кіно, якое гэты персонаж заслугоўвае. Логан гэта не супергеройскі фільм, бо ад таго, што мы называем супергеройскім кіно, тут амаль нічога не засталося. Гэта жорсткі ва ўсіх сэнсах гэтага слова роуд-муві фільм. Па сваёй канцэпцыі і сюжэту ён мне нагадвае Леон Люка Бессона, але па настрою па стылістыцы нагадвае вестэрн. Дзеянні адбываюцца ў 2029 годзе, у якім мутантаў амаль не засталося, а што з імі здарылася, нам канчаткова не раскрываюць. Пастарэлыя Логан і прафесар Ксавьер трымаюцца разам і мараць накапіць сабе на яхту. Аднак Чарльз знаходзіць новага маладога мутанта з такімі ж здольнасцямі, як у Логана. 11-гадовая дзяўчынка Лора. І боже мой, наколькі ж яна крутая. Сам факт таго, што дзіцё рубіць на кавалачкі злых хлопцаў, прымушае адначасова здзіўляцца, усміхацца і радавацца. Такога пачуцця ў мяне не было, напэўна, з прагляду Піпца. І вакол гэтай дзяўчыны і закручваецца асноўны сюжэт. І наверыце тое, што ёсць месца, дзе хаваюцца выжыўшыя мутанты, і туды галоўныя героі і трымаюць курс. Увогуле, я не збіраўся глядзець гэты фільм, але Ілья схадзіў у кіно і сказаў, што гэты фільм варты агляду, і, чорт пабірай, ён меў рацыю. Я ніколі не бачыў нічога падобнага ў кіно ад Marvel. Гэта сапраўды суровая стужка пра іншага Расамаху, якога мы раней не бачылі. Ён стары, стомлены, яго здольнасці слабеюць, і Хью Джэкман перадае гэта ўсё так, што мы сапраўды адчуваем, як яму складана даецца кожнае дзеянне. Пры гэтым ён сам абсмейваў у фільме коміксы, кажучы аб тым, што гэта ўсё казкі, а рэальнае жыццё гэта смерць і боль. Дзе яшчэ ў Marvel такое можна пабачыць? І ўсяго гэтага ў фільме, магчыма, бы і не было, калі б не яго рэйтынг. Ён дае, па сутнасці, поўную свабоду аўтарам. І ім не трэба задумацца аб тым, як бы зрабіць так, каб спадабалася малым падлеткам і каб іх мамы ні на што не скардзіліся. Яны забілі на мамак і дзетак. Яны робяць сур'ёзнае суровае кіно, хаця і супергеройскае. Канешне, ёсць прыклад выдатнага ноланаўскага Бэтмена, які таксама аб супергероях, але з рэйтынгам PG-13. Але гэта Нолан, так умее толькі ён. У Marvel жа такога дагэтуль не было. Яны нарэшце забылі пра свае шаблоны і, што галоўнае, навучыліся забіваць сваіх герояў. Акрамя ўсяго гэтага, фільм напоўнены найкруцейшым экшанам з крывёю і расчлянёнкай. Я нават не ўяўляю, гэта 12-гадовая актрыса ўсё гэта глядзела. Карацей, я лічу, што рэйтынг 18+ гэта сапраўднае выйсце з таго дна, ў якое заганяецца супергеройшчына. Да таго ж ужо быў удалы прыклад — Дэдпул. Я яго ў свой час назваў лепшым фільмам Marvel. Я і зараз так лічу, але цяпер па суседству з Дэдпулам будзе Логан. Гэта фільм усё роўна адносіцца да забаўляльнага кіно, але якое знята не абы як, а з густам, з якасцю і арыгінальнасцю. Для апошняга з'яўлення Хью Джэкмана ў ролі Расамахі атрымалася сапраўды крута і запамінальна. Мая яму адзнака 8 колаў 10. Бо некаторыя сцэнарныя моманты выклікаюць сумнеў, а галоўны зладзей самы тыповы галоўны зладзей. І калі ставіць пытанне, ісці на яго ў кіно ці не ісці, то я бы сказаў, што так, варта схадзіць. Ох, да чаго я дакаціўся, граю хадзіць на фільмы Marvel. Але калі такія фільмы падтрымліваць касай, то вельмі верагодна, што ў прадзюсару спрацуе лямпачка над галавой, і, магчыма, тады замест усялякіх бясконцых чалавекаў-павукоў пачнуць часцей выходзіць вось такія Логаны. Забаўляльнае кіно заўсёды будзе, але пры гэтым яго можна рабіць з густам. Дзякую вам за ўвагу, падпісвайцеся на канал, пішыце свае думкі ў каментарах і стаўце лайкі, калі хочаце часцей бачыць агляды прэм'ераў.